Нават не пра секс падкаст. Вось выкусіце Цябе ў каленкавіцкія навіны нават не возьмуць. нешта вельмі далёкае ад дзяўчынкі з Гомеля. Оля, ну сядзі маўчы. Мушу быць удзячна, што над мной зжаліліся. Ты трошкі ебанутая. Ну, Я таксама так хачу. зараз зразумела, як мяне гэта траўмавала. Нікчэмнасць? Ты дурная? Ну, часам быць проста кенам it's enough. Савецкага Саюза, Амерыкі. Разам з Азаронкам вела перадачу. О, Господі. Вітаначкі, сябры, вітанкі Яна. Вітаю, Воля, вітаю, гледачы. І сёння ў нас нават не пра секс падкаст. Не глядзіце, што мы з Янай у піжамах, а мы ў піжамах, таму што ў мяне зараз акурат 12 гадзін ночы, і Яна мне ў 10 там ці колькі-то 11 вечара напісала: «Воля, давай записываць падкаст». Я ўжо проста ляжала ў ложку ў піжаме. Я паленавалася пераадзявацца. Яна сказала: «Ну, не пераадзявайся, тады я адзену піжаму». Карацей, у нас такі вячэрні піжамны ток. Мы проста Антысекс. Гутарка антысекс. Чаму? Я вось глядзі, нават трохі ладно, не буду. Так пра што мы сёння гутарым, Яна? Ну, хацелася пагаварыць пра упэўненасць. Упэўненасць, што гэта, як мы гэта бачым, гісторыі нейкія з жыцця, калі гэтая упэўненасць паўплывала на нешта. Ну, мне хацелася падзяліцца развагамі і жыццёвымі прыгодамі. І хацелася пачуць тваё меркаванне вось на гэту тэму. У нас, ведаеце, сябры, часта шмат такія гутаркі зараджаюцца, што мы з Янай адна адной шлем рылзы, ці там нейкія там галасавыя на 5 хвілін пра то, што набалела, і потым такі: «А, ну давай яшчэ і ласкатухі наверх пра гэта выпішам». Мала таго, што мы дзень перакідваліся рылзамі галасавымі, трэба яшчэ ў 12 ночы вунь сабрацца і запісаць ласкатухі. Ну, карацей, пачалося, ну, напэўна, даўно пачалося гэта. Мы як бы падымалі гэтую тэму шмат такіх і гутарках, і паміж сабой. Але вось я нядаўна паглядзела такі рылс, які таксама я посціла ў сваіх сторыс, і мне падаецца, я не дасылала, дзе Барак Абама кажа, што не дазваляйце сабе адчуваць, што вы do not belong, што вы не прыналежыце ў нейкім кругу. Таму што, кажа, увесь мой шлях да прэзідэнцтва, вось я паступіў там у універсітэт, падаецца, ён сказаў, у Гарвардзе навучаўся. І першае такое пачуццё было, я don't belong here. Я не належу тут. Але ён пачаў глядзець, што ў Гарвардзе вучацца і вельмі геніі разумныя, і нейкія дурні, якія проста тупа заплацілі грошы, каб вучыцца ў Гарвардзе, і нейкія сярэднестатыстычныя людзі. Потым ён там перайшоў на нейкую сваю першую працу, тое самае. Ён паглядзеў навокал, ёсць разумныя, ёсць там, і ён кажа, нават я стаў прэзідэнтам, і ты заходзіш, і вось, ты як бы таксама адчуваеш: о, тут сядзяць міравыя лідары, там 8 міравых лідараў. Магчыма, я тут, такое першае пачуццё, але ён кажа, а сярод тых 8 міравых лідараў хтосьці будзе разумны, добры чалавек, а хтосьці, я не назваў там, хто канкрэтна хто, а хтосьці не зусім разумны. І кажа, на кожным узроўні, кожнай пазіцыі ёсць розныя людзі, таму не дазваляйце сабе адчуваць, што вы do not belong. І для мяне гэта было адкрыццё апошніх гадоў, таму што ўвесь час я адчувала, мне падаецца, это ўвогуле ёсць у беларусаў такая рыса, што нас вырошчваюць на вось гэтым, на аўтарытэце кагосьці, но гэта ў аўтарытарнай сістэме так пабудавана сістэма выхавання, што заўсёды ёсць нейкі начальнік, заўсёды ёсць старэйшы, бацька, там, паважайце старэйшых, а вось там настаўнік, які будзе за цябе разумнейшы, і табе не трэба высоўвацца, і вось, сядзі маўчы. І, напрыклад, якісьці палітык разумнейшы за цябе, не трэба ісці ў палітыку. І вось калі я хоць трошкі папала ў нейкую, там не селебрыці далёка, звычайная Воля, але калі трошкі пачала разбірацца больш у тэме, там, чытаць усе допісы, глядзець, з кімсьці асабіста камунікаваць, і ты разумееш, што сярод гэтых людзей ёсць не вельмі разумныя людзі, адэкватныя, ёсць сярэднестатыстычныя, а ёсць нават за мяне, дурнейшых, за так нельга казаць. Але, вось такой думаеш, так я проста нейкая хатняя гаспадыня, а я разумею паболець на том жа ўзроўні, як тыя эксперты, якія ходзяць. То бок я пачала з сабой змагацца
змагацца з гэтым пачуццём, што нават калі я сваё кажу меркаванне, ну яно мае месца быць, таму што яно не дурнейшае за меркаванне іншых далёка. Я столькі гадоў жыцця патраціла, думаючы, што вось тыя палітыкі, а тыя, напэўна, нават спевакі ці там журналісты, ці неважна хто, яны разумнейшыя за мяне, яны ж ведаюць лепей. Так вось не, сябры. Вось мне адгукнулася гэта тэма, таму што я менавіта праз вось гэта пачуццё, што я тут, ніхто, я дурнаватая, я, наўмысна рухалася, кудысьці вышэй, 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 куды толькі магчыма, а, каб нешта, сабе даказаць, што я нешта вартая. І, вось маё жыццёвы шлях, вось там са школы ва ўніверсітэт, там пераезд у Амерыку, вучоба тут, потым, першая праца. Я заўсёды вось зараз, гледзячы назад, бачу, што я кожны раз прыхадзіла, і я думала: "Ну, я самая тут тупая". Хаця я рабіла ўсё роўна гэта праз баязь, ішла вось на гэты новы ўзровень і ведала, што я буду зноў адчуваць сябе самай тупой. Але такая думаю: "Ну, я гэта зраблю". Там, напрыклад, у школе, я з звычайнай там сярэдняй школы ў Гомелі 27-й, я думала, што так, мне трэба кудысьці вышэй. Добра, што я тут выдатніца, добра, што я нармальна тут адвучылася, але кудысьці трэба вышэй. Куды вышэй? У мяне вось рухала, што БДУ, хімічны факультэт, гэта вось, сталіца, гэта вось наступны ўзровень. Паводле таго, што я чула там у 17 гадоў. Думаю, мне вось трэба туды. Мне там сказалі, што, Яна малайчына, але БДУ не яе ўзровень, там алімпіяднікі. Я падумала: "Ага, окей, вось выкусікі, я пайду толькі туды". І я прыйшла туды менавіта з адчуваннем вось гэтым меркаваннем, якое я чула, што ты тут не прыналежыш. Тут усе выдатнікі, тут самыя лепшыя хімікі з Украіны, якія нават на міжнароднай арэне выступалі, а ты проста вось звычайная нейкая дзяўчынка з гомельскай школы, нават не профільнай. І потым вось я пражыла гэтых там 5 гадоў ва ўніверсітэце з вось гэтымі самымі алімпіяднікамі, з гэтымі самымі як бы хімікамі, якія я лічыла, што нашмат разумнейшыя. І я зразумела, што я на ўзроўні, я магу канкураваць. Я ўсё яшчэ разумею нешта, я ім магу сказаць, нешта яны мне могуць сказаць. Ну, то бок я адчула ўжо пад канец, што я прыналежу да гэтай суполкі, якая мне здавалася у нябёсах проста. І пасля гэтага я падумала, што так, трэба далей, трэба зноў наважыцца пайсці кудысьці далей. І вось наступны ўзровень то быў акадэмія навук. Мне здавалася таксама, што слова акадэмія і акадэмік гэта нешта вельмі далёкае ад дзяўчынкі з Гомеля. І я вось датэлефанавалася, дамаглася, каб мяне ўзяў акадэмік пад сваё крыло, пад кіраўніцтва. І я думала, што, ну, канешне, дзякуй Богу, гэта адбылася, але ў мяне было адчуванне, што у мяне нічога не атрымаецца. Я проста мушу быць удзячна, што над мной зжаліліся, а не таму, што я заслужыла гэта. Нават хаця я была сапраўды добрай студэнткай. І вось, дарэчы, ад гэтага самага акадэміка я пачула фразу, якая вельмі важная для гэтага выпуска, што вы не думаеце, што сярод акадэмікаў ці кандыдатаў людзі разумнейшыя. Адсотак дурняў роўна такі ж, як і сярод не кандыдатаў. То бок ты ідзеш вышэй, а там усё так жа застаецца мінімум майнорыці тых, хто сапраўды разумнейшы. Ніяк гэта не павышаецца колькасць людзей там. Дык вось, я як бы пасля гэтага пераехала ў Амерыку, і для мяне таксама вось было, што гэта ўжо дакладна ўсё. Ты ўжо дакладна тут будзеш сядзець і проста слухаць і внімаць. І ніколі ты не будзеш прыналежаць да гэтага калектыва, асабліва пры тым, што ты мову не разумееш. І праходзіць вось 5 гадоў, і я сіджу, слухаю мову і думаю, неяк вы проста размаўляеце. Неяк я ўсё разумею, што вось там кажа прафесар, мне не трэба пераслухваць, як гэта было ў пачатку, запісваць на аўдыё.
Я все разумею, я магу адказаць, я магу аргументы прад'явіць, даказаць свой пункт гледжання. І для мяне гэта было, ну, вось рэальны інсайт, шок, што ну як гэта магчыма? Ну ты ну Яна, ты ж усё роўна ўсё тая яшчэ дзяўчынка. То бок я магу рухацца, вось рухаюся кудысьці. Пасля універсітэта я вось пайшла працаваць у даследчы інстытут, пра які я яшчэ ва ўніверсітэце, там нам расказвалі, што вось там манхэттанскі праект, бомбы вось гэта ядзерныя, гэта вось вялікае такая супрацьстаянне Савецкага Саюза, Амерыкі, вялікія ўмы там працавалі. Я думаю, немагчыма, каб я там працавала. Ну проста немагчыма. І я трапляю туды, і і ў мяне той же самы працэс непрыняцця, што я там. Потым, ладна, ўсё ж такі мяне я тут, аб'ектыўна я тут, але непрыняцце, што я магу ўвогуле канкураваць, што я увогуле зразумею гэтых людзей, таму што гэта людзі, артыкулы каго я там чытала і захаплялася і думала, што яны ажно і гавораць так артыкульнымі фразамі. А потым я працую з імі, і я разумею, што ўсё так жа, як і ў мяне, кожная гэта фраза, якая разумная, яна была проста выпрацавана гадзінамі падрыхтоўкі, а, размовамі з іншымі людзьмі, у тым ліку і там нейкімі постдокамі, кшталту такой, як я там прыйшла ў гэты калектыў, там са студэнтамі. Ну то бок працэс гэты не агулам дасягальны для любога чалавека. І зараз у мяне адчуванне, што гэта проста нейкая памылка, вось, перадузятасць, неўпэўненасць, якая вось сядзіць, і насамрэч паўсюль вось так. І калі ўжо нават Абама кажа, што нават там сярод прэзідэнтаў яны сядзяць і ёсць гэта адчуванне у прэзідэнта вялікай гэтай дзяржавы, што я тут не прыналежу, а потым аказваецца такой жа інсайт, што ну бываюць розныя прэзідэнты. Я разумею, што гэта ну, вось Прабач, зато прыходзіць Трамп, які, ну, абсалютна вельмі далёкі ад інтэлектуала, разумнага чалавека. І ён лічыць, што ён разумнейшы і лепшы за ўсіх прэзідэнтаў свету. ну так, так. Гэта вось упэўненасць. Упэўненасць зусім не карэлюе з рэальна аб'ектыўнымі нейкімі здольнасцямі. Гэта проста нейкі паралельны шлях, які цябе рухае, ў жыцці. І і мне здаецца, вось гэта ўпэўненасць, яна недаацэнена, над ёй недастаткова працуюць вось у нашай краіне, радзіме. Ну, праз тое, што ты і заўважыла, праз пэўную палітычную структуру гэта не вельмі выгадна развіваць упэўненасць у людзей. Але фішка ў тым, што без упэўненасці вельмі складана рухацца. Ты мусіш як бы пастаянна пераадольваць яе. Нават вось я ў сябе бачу, што нягледзячы на тое, што я кудысьці рухалася, я рухалася як бы з свядомасцю, з наўмысным вось матывам, што я ігнарую тое, што мне мой мозг кажа, што ты ніхто і ты не можаш там прыналежыць. Я як бы глушыла гэту няўпэўненасць. І то бок у мяне працэс развіцця самаацэнкі, упэўненасці, ён менавіта праз тое, што я сама сябе даказваю, што так, голас як бы кажа, што ты не можаш, але калі ты зробіш вось гэта, калі ты там атрымаеш вось гэту працу, калі ты атрымаеш гэту адукацыю, і ў цябе будзе вось на руках паперка, ты сама сабе скажы, што мозг быў непраў, і ты мусіш быць упэўненай, ты ганарыцца мусіш. То бок у мяне вось гэта ўпэўненасць, яна ўсё роўна не ўнутраная вось, што дадзеная. Унутраны голас усё роўна кажа, што недастатковая ты. І толькі праз вось нейкія вось гэтыя самапрыдуманыя дасягненні у мяне паступова развіваецца самаацэнка, але ўсё роўна гэта не той натуральны стрыжань, які, магчыма, у кагосьці ёсць, кшталту Трампа. У яго ж адкуль ён ёсць, ён проста ўпэўнены і ўсё, яму не трэба над гэтым працаваць, там пераадольваць. Вось. Карацей, самаацэнка важна і лепей яе мець загадзя, каб рухацца па жыцці больш
спрытненька, без вось гэтага якара няўпэўненасці. Воль, у цябе былі гісторыі якія-небудзь? Вось ты мне, распавядала пра сваю гісторыю, там вось як ты, там, ну, універсітэт вось пайшла насуперак усяму. І вось гэта тая рыса, якая проста ў табе захапляюся. Не тое, што ты не баішся ісці кудысьці, ты баішся, але ты ідзеш. У мяне ў свой час вось мая няўпэўнасць мяне спыніла. Я вось колькі сябе памятаю, я заўсёды хацела быць, паступаць на журфак. І я потым сваім бацькам, я не ведаю, можа, там у 9 класе, у 10 сказала, што я хачу гатавацца, паступаць на журфак. І мне бацькі сказалі: «Ты на журфак? Што ты будзеш? Цябе ў каленкавіцкія навіны нават не возьмуць». І я такая: «Ну да, я ж проста Воля. Чмо нейкая, чым мне ще і ў каленкавіцкія навіны нейкія возьмуць за 3 капейкі працаваць». І я такая: «Ну, напэўна, не. Ідзі вон настаўніца, настаўніца, гэта праца». Я пайшла на гістфак, вось. І, ну, таму што мяне не было абсалютна, я была не самадастатковая, я заўсёды шукаю нейкае адлюстравання сваёй упэўненасці ў вачах іншых. І потым я неяк, ведаеш, я вось, ну да, ты там нейкі быў у меня ў універсітэце, мы шмат займаліся валянтэрствам, я пісала там нейкія вершы, нейкія гісторыі, зноў, ну, нейкі вось такі нібыта ўзрух, але потым ізноў, ну што, пасля універсітэта я ж пайшла працаваць настаўніцай, якая ў настаўніцы кар'ерны рост. Ну, максімум ты станеш завучам проста гадоў 50, там, я не ведаю. Ну, і як бы маі ўсе амбіцыі вось на тым біліся аб гэтую сцену, ну, ты Воля, ну, сядзі маўчы. А потым муж, дзеці і ўсё. І я ў пэўны момант, я рэальна верыла, што я нічога не разумею, не магу болей, чым проста быць маці, чым проста выціраць дупы і варыць боршч і смажыць катлеты. І я была ў гэтым прасторы, я вось таму навучылася гатаваць вельмі добра, таму што я падумала, ну, напэўна, гэта мой лёс, навучуся хоць вельмі добра гатаваць, там, вышываць крыжыкам. Вось. А потым у нейкі момант, я вось таксама ўжо казала пра гэты гутарак, што 20-й год ён проста праз боль, напэўна, эміграцыя, увогуле ўсё так супала, што з мяне гэта ўся скрупа спала, і я такая: я хачу штосьці рабіць, мне ўсё роўна, што хачу рабіць. І таксама быў страх, я ўвесь час марыла пра вось гэтыя там падкасты, нейкія пра ўсё. І я добра памятаю допіс у Фейсбуку. Тады яшчэ мне нават і сяброў такіх не было шмат, але я напісала: як вы думаеце, сябры, вот вы б хацелі штосьці рабіць, але вы разумееце, што вы, ну, не прафесіянал, там, не робіце гэта вось на гэтым высокім узроўні, ці варта пачынаць? І мне ўвогуле, я не ведаю, не столькі каментароў людзі напісалі: пачынай і рабі. Калі б я там у свой час не пачынаў з чагосьці маленькага, я б не быў вось тут. І я такая: ну да, трэба пачынаць. І неяк я пачала па нейкім кавалачкам адбудоўваць сваю упэўненасць. І нават упэўненасць, я, можа, там наконт працы, дасюль не мае яе, я не амбіцыйная вельмі там. Ну, вось людзі кажуць: ну, проста, ну, ідзі там, дабівайся, шукай. Мне чамусьці не хапае гэтага. Я дасюль не ўпэўненая ў сваіх скілах, там, на ўзроўні знайсці ў Амерыцы працу. Але упэўненасць у нейкім то, што я вартая выказаць сваё меркаванне, што я не горшая за іншых, што нічога страшнага, калі хтосьці мяне не зразумее, нічога страшнага, калі там, ну, падумаюць, што, ну, нейкая там трошкі ебанутая, ну і што, я такая, ну, всякія людзі бываюць, павінны ёсць. І гэта мне вось таксама такой інсайт дайшоў, апошняй кропкай стала, што я пераадолела якісьці страх упэўненасці сабе і ў баязні меркавання іншых. Вось мы з Янай, Яна недавно далучылася, у нас ёсць чацік, онлайн-кавярня таварыства беларускай мовы. Такая перадгісторыя маленькая, это проста чат, дзе можна камунікаваць. Галоўная мэта, як бы, практыкаваць сваю беларускую мову. Там сядзяць беларусы з усяго свету, там 60 плюс чалавек, чат, 60 плюс чалавек, і раз на тыдзень ты сустракаешся з адным чалавекам, але раз на 2 тыдні агульныя сазвоны. І вось на адным з такіх агульных сазвонаў, я думаю, ўжо можна распавесці, гэты чэлендж пройдзе, калі гэты выпуск выйдзе. Мы ўсе адзін адной, там прыйшло 9 дзяўчын, і ўсе далі адна адной нейкі чэлендж, які трэба выканаць. Мне быў чэлендж у чат кідаць фоткі і відэа, прычым яны могуць быць нават без тлумачэння і нейкія бязглузныя. Ну і вось, і я на працягу тыдня проста заходзіла ў чат, дзе сядзяць там палова, большая частка незнаёмых, малазнаёмых людзей, і проста посціла нейкую сваю фотку. Часам проста: добрай раніцы, я прачнулася, сёння з'ела яешню, там, якусьці без тлумачэння, ці там я схадзіла сёння ў краму, яна была як сельпо. І мне настолькі я зразумела, што гэта для мяне ўжо не чэлендж, таму што
А мне было все равно, что люди подумают, что я ебанутая, чего она каждый день постить свою фотку там, ну, з якой-то безглуздицай. Я реально вось разумею, што мне ўсё равно, што 60 чалавек падумае. І я думаю, што хаця бы хоць адну сваю траўму я прапрацавала. Трэба яшчэ над працай працаваць, прапрацоўваць. Вось пра гэтую знешнюю валідацыю, я чытала, калі вось у мяне нарадзілася дачка. Там проста трапіла кніжка ў бібліятэцы да мяне, як выхаваць дзіцёнка, які думае сам за сябе. І там вось уся тэма пра тое, што ёсць унутрана арыентаваныя, унутрана матываваныя людзі і знешне матываваны. Як вось выхаваць тых, хто унутрана матываваны, без вось гэтай знешняй валідацыі. І тады я прачытала гэта і зразумела, што мяне выхавалі вельмі правільна. То бок, нягледзячы на вось гэту грамадскі нейкі неверу грамадскую, што ты нешта можаш, ты нешта вартая. Вось у мяне ўсё ж такі, здаецца, вось гэтая адвага ісці насуперак. Гэта праз тое, што ўнутрана ўсё ж такі далі ўпэўненасць бацькі, што ты малайчына. Там у мяне вось у сям'і была вось, хаця там і не вельмі як бы задзействаваная сям'я ў маёй там адукацыі, яны займаліся сваёй працай, там на завод хадзілі, але ўсё роўна, нягледзячы ні на што, яны заўсёды кідалі вось нейкія фразы, калі я там скардзілася на настаўніцу: типа забей, ты самая разумная ў мяне. Вось то бок вось гэта безумоўныя нейкія неасэнсаваныя фразы, яны ўсё роўна заселі ў дзіцячым мозгу, і яны далі хоць нейкую вось гэту платформу упэўненасці. І я думаю, што вось дзякуючы ёй вось я ўсё ж такі не зусім там неўпэўненая праз вось гэтыя нейкія там школьныя раннія пачутыя гутаркі пра сябе ці там ва ўніверсітэце. Ну, то бок я бачу нейкі супраціў, супрацьлеглыя сігналы вось з сям'і і вось з грамадства. Грамадства быццам бы вучыла быць неўпэўненай і заткнуцца і маўчаць, дома ўсё ж такі была вера. І мне здаецца, чым больш вось гэтых людзей, якія ўсё ж такі вераць у сябе, асабліва на ранніх этапах, вось у дзяцінстве, калі вось гэты стрыжань закладаецца, аксіёмы цябе пра сябе закладаюцца. Ўсё ж такі, чым больш гэтых людзей, якія вераць у цябе, тым менш у цябе гэтай знешняй валідацыі. Калі ты недаатрымліваеш гэтага рана ад грамадства, ад сяброў, сваякоў, маці, тата, ты будзеш гэты працэс, гэтую неназапашаную своечасова упэўненасць збіраць цягам жыцця, вось па драбінках нейкіх. Ну, гэта вось як і такое вось маё разуменне упэўненасці. Мне ўсё сям'і было, што з аднаго боку мне была такая, у меня быў заўсёды, напэўна, когнітыўны дысананс. З аднаго боку, мне заўсёды бацькі казалі, што ты ў нас такая разумная, ну, мне звычайная сям'я, там бацькі на заводзе працавалі, нікого нават я не памятаю вось там таких блізкіх сваякоў, была нават вышэйшая адукацыя. І ўсе там казалі: ой, Воля ж бясконца кніжкі чытае, такая разумная. Але ў той жа час вось яны казалі: да якая з цябе журналістка, да ты ніхто. Ну, як бы тут кажуць так, а тут прыбіваюць зверху. Яшчэ памятаю, мне так трыгернула адна сітуацыя, я ў школе вельмі добра навучалася заўсёды. Мне ўсе гады былі проста выдатныя. Кожны год была грамата за выдатнае сканчэнне. Ну, таму што я ўлетку брала падручнікі загадзя і праходзіла ўсе падручнікі да пачатку навучальнага года. Карацей, была гэты задрот, ботан. І тут я памятаю, што нейкі там 10 ці 11 клас, і моя мама купила нейкую там цэлых 2 торбы нейкіх там, я не ведаю, рэчаў усяго і занесла маёй класнай кіраўніцы, ну вось каб волі ж там вы паспрыялі, каб ёй адзнакі добрыя паставілі. І я зараз зразумела, як мяне гэта траўмавала. Ну, я разумела, што я самая разумная, што мне добрыя адзнакі. То бок моя мама вырашыла, што яшчэ дадаткова нейкую там трэба ўзятку занесці гэтай настаўнікам усім. Ну, гэта было так сорамна, тыпу, каб яны мне ставілі добрыя адзнакі. Ну, вось это адзін з самых соромных момантаў у маім жыцці. Я проста это памятаю. Ну, гэта нейкі капец быў. Оля, ты зараз расказваеш, у мяне такое адчуванне, што вось гэта была лёсавызначальнай падзеяй, таму што пасля гэтага атрымліваецца вось
калі трэба было вызначацца, куды пайсці, туды вось вышэй, куды ты хацела, ці разрабіць тое, што бацькі, хацелі, ты вырашыла не паслухаць сябе, не хапіла вось гэтай упэўненасці ў сабе, і ты б зрабіла не так, як ты хацела. Вось праз тое, што ў цябе была падорвана упэўненасць. Вось мне здаецца, што вось у маім выпадку на гэтага рандомнага івэнта яго не здарылася. І я вось пайшла туды, куды хацела і трошкі хапіла упэўненасці. Вось мне здаецца, гэта да таго вось выдатнае параўнанне, што упэўненасць, нейкія дробныя вось такія моманты, якія ўплываюць на твой выбар, яны могуць быць лёсавызначальным. Вось уяві, калі б ты пайшла там туды, куды ты хацела, ты б там і вучылася б інакш, ты б там аддавала бы больш. Ну, вось, а хто ведае, бы працавала бы на БТ прапагандысткай, разам з Азаронкам вела перадачу. Слухай, я часта ўспрымаю нейкія вось такія дрэнныя моманты ў жыцці, што ўсе гэтыя дрэнныя моманты, той неправільны выбар мой у жыцці, ці не пашчасціла, ці вось штось здарылася, што яны мяне прывялі ў вось гэтую кропку, дзе мы з табой сядзім і размаўляем. І я ўжо казала, што мой гэты перыяд у жыцці, ён самы дрэнны, таму што ў мяне вельмі шмат дрэнных сітуацый у жыцці здараецца зараз, але ў той жа самы момант самы шчаслівы. І гэта вось так дзіўна, а самы шчаслівы, таму што я раблю то, што я ўсё жыццё марыла з дзяцінства. Вось весці падкаст, размаўляць і казаць. Таму Ну можа так, я яшчэ думаю, што вось гэтыя негатыўныя івэнты, яны не толькі вучаць нечаму, досвед даюць, як там кажуць, усё да добрага, яны яшчэ іх яшчэ можна як бы выправіць. Ты як бы ў любой кропцы жыцця можаш шмат чаго выправіць. Вось гэтыя магчымасці, а, яны паўсюль. Яны проста паўсюль усё жыццё. Мы так думаем, што ўсё ўжо позна, крыж на сабе ставім, а насамрэч гэта не жыццё ставіць крыж, не час, нішто. Мы самі як бы сваімі рукамі думаем, што ўжо позна. Вось там была памылка. Ну, была памылка і ладна. Ва ўсіх у нас ёсць там памылкі. Як бы жыццё складаецца з памылак, не памылак, але гэтыя магчымасці, якія цалкам могуць памяняць жыццё, яны могуць здарыцца ў любы момант жыцця. Галоўнае вось не закрывацца. Я вось нават даследаванне вось на гэтым курсе, пра які мы раней гаварылі, бачыла, што людзі абсалютна неадэкватна ацэньваюць тое, наколькі яны будуць там пакутаваць пасля нейкіх сур'ёзных івэнтаў, будь то кінуць працу, ці там развесціся, ці там яшчэ нейкія радыкальныя зрабіць змены ў жыцці. То бок мы вось калі баімся там нешта змяніць, мы думаем, што ў нас будзе вось такая эмоцыя з такой працягласцю, такой інтэнсіўнасці. І гэта ўсё мералі і зразумелі, што людзі абсалютна неадэкватна ацэньваюць, як бы што яны будуць адчуваць і якія будуць наступствы. І праз гэта мне здаецца, што людзі таксама не зусім ацэньваюць, наколькі у іх шмат магчымасцяў, вось проста ў любы момант жыцця. І самі сабе, у тым ліку і праз упэўненасць, самі сабе спыняюць. Не тое, што каб уся адказнасць на людзях за іх там непоспех нейкі. Не, гэта я хутчэй кажу да таго, што трэба расплюшчыць вочы і шукаць вось гэтыя магчымасці, не думаць, што былі памылкі. Любыя памылкі выпраўляльныя. Няма нічога, пакуль ты жывы, што ты не можаш змяніць. Колькі прыкладаў, вось аб'ектыўных прыкладаў, калі там людзі 40+, 50+, 60+, рабіліся або вядомымі, пачыналі справу, якую яны хацелі пачаць усё жыццё і преуспевалі там. Ці там ва ўніверсітэт ішлі. І там людзі, які не ўмелі чытаць, яны ішлі ў універсітэт, і потым праз нейкіх там 3, 5, 6 гадоў яны ўжо кандыдатамі навук рабіліся. Гэта насамрэч мы пераацэньваем вось колькасць часу і высілкаў, якія патрабуюцца, каб дасягнуць нешта, што мы думаем недасягальна. Вось мне здаецца,
там нейкіх 5 гадоў, і ты можаш быць абсалютна іншым чалавекам. Ты можаш настолькі памяняцца. Там цела можна памяняць за год радыкальна, просто абсалютна да непазнавальнасці. Адукацыю 3 гады, і ты ўжо эксперт. Людзі там курсы сканчаюць па 6 месяцаў, і яны ўжо цалкам мяняюць сваё рэзюмэ, там пачынаюць бізнес. Ну, то бок, калі вось сабе сказаць, што ў мяне ёсць там 5 гадоў, каб дасягнуць свае мары, мне здаецца, это настолькі рэальна, вось аб'ектыўна рэальна, а людзі не робяць гэта дзесяцігоддзямі і там 20годдзямі. І калі ты разумееш, што вось там 5 гадоў гэта дастаткова, каб цалкам памяняць сябе, ўсё жыццё, ты разумееш, што ну окей, мне 60, і што? У цябе ўсё яшчэ ёсць 5 гадоў. 70, людзі жывуць да 80, людзі актыўныя бываюць і да 90, то бок ты можаш у 70 памяняць свой лад жыцця, і ты можаш пражыць да 90. То бок ўсё яшчэ нават у той момант не позна. Пакуль позна толькі тады, калі ты сам вырашыў, што ну ўсё, сітуацыя безысходная, ўжо канец. Некаторыя ў 50 гадоў там вось размаўляла з жанчынай, ёй 50, у яе менапаўза пачынаецца, і я адчуваю, што яна як бы кажа: "Ну, вось ужо ўсё". А я даследую вось гэтую пастаянна тэму пра даўгагалецце. Я разумею, што гэта проста наступная траціна твайго жыцця пачынаецца. Ты кажаш, што гэта канец, усё 100% амаль канец, а гэта яшчэ ледзь не палова твайго жыцця, цэлая траціна наперадзе, за якую ты можаш яшчэ некалькі роляў памяняць. Але вось людзі некаторыя вось самі ставяць сабе вось гэты фінішную палоску. Таму упэўненасць вельмі важная ў гэтым пытанні. Калі ты сам сабе скажаш, што стоп, я ўжо больш не магу, я ўжо не варты, у мяне не атрымаецца. А мне яшчэ вось цікава, ну вось упэўненасць, ты кажаш, гэта такое штосьці унутраны стрыжань, але заўсёды гэты ўнутраны стрыжань, ён ўсё роўно хоць неяк дабазаваны на знешніх фактарах. Напрыклад, вось ты кажаш, для цябе было тое, што ты дасягала, ты прыйшла ў БГУ, і ты такая: "О, тыпу галачка", потым у акадэмію галачка. І это придавала табе кожны твой стэп, кожны твой крок придаваў табе упэўненасці. Ну вось я таксама думаю, напрыклад, вось пра маю упэўненасць, чаму мне няма ў працы. Таму што ўсё, што я раблю, напэўна, не прыносіць мне ніякіх галачак. Там, ну, давайте, ласкатухі 300 падпісантаў. Ну, як ты пабудуеш якую упэўненасць? Там грошай, ўсё, што я раблю любое валатэрства, мне таксама не прыносіць. Ну, то бок, няма вось, напрыклад, знешніх ніякіх фактараў, акрамя адзінае, што мне дае, гэта нейкі вось водгук менавіта маіх сяброў, якія кажуць: "Да ну класна, Воля, ўсё там добра". Ну, гэта вось адзінае, што як бы трымае маю упэўненасць. Ну вот ты думаеш, ці ёсць нейкі баланс, ці гэта толькі трэба вось толькі на ўнутраны на сябе арыентавацца, ці ўсё-такі павінны быць нейкія знешнія маркеры ў гэтай упэўненасці? У мяне вось на гэта ёсць 2 меркаванні. Адно маё з практыкі, адно, якое вось я чула ад псіхолагаў, якое мне падаецца правільнае. З маёй практыкі я для сябе не знайшла варыянта атрымаць упэўненасць без вось гэтых вось галачак, якія я ведаю, што яны прынясуць мне там упэўненасць. Я вось думала, што у меня была такая канкрэтная праблема, што я лічыла сябе дурнаватай. Я думаю, што ну калі я стану кандыдатам навук, я сабе забараню. Я буду сабе нагадваць, што ў цябе ёсць гэта папера, і гэта папера мала каму даецца, асабліва ва ўніверсітэце замежным. І ты дакладна вывучыла мову, ты дакладна атрымала гэта, ты наўрад ці дурная. Але вось без гэтага, без гэтай знешняй валідацыі я не магла вось пабароць вось гэту неўпэўненасць. Нават вось спрабуючы неяк там псіхолагаў там слухала, быццам бы будавала, але гэта ўсё было так столькі крохкае. Нават скажу такую вельмі асабістую гісторыю. Я вось гэта ўсё будавала упэўненасць, універсітэт, там магістратура акадэміі. Потым нават пераезд сюды, і потым я ў нейкі момант
чую фразу на эмоциях у свой бок, что ты никчемнасць, ты дурная, і у мяне ўся гэта праца проста скасоўваецца. Я нейкі там месяц, я просто не магу выкінуць гэтую адну фразу са сваёй галавы. Я пачынаю думаць, што я нікчэмнасць, і я не скончу гэту дысертацыю, таму што я вось фундаментальна, не не здольная гэта зрабіць. Таму што вось хтосьці, хто, да гэтага як бы, валідаваў маю упэўненасць, кампенсаваў нейкі недахоп упэўненасці, які стварыла грамадства ў дзяцінстве. Вось гэта сказаў, і ўсё. Уся вось гэтая псіхалогія рухнула. Таму я для сябе падумала, што ну не, мне трэба нешта аб'ектыўнае. Каб калі нават нехта штосьці скажа, я такая намацала намацала гэты дыплом, успомніла, што я размаўляю па-ангельску, і значыць, гэта ўсё не так кепска з маімі інтэлектуальнымі здольнасцямі. Але вось мне здаецца, гэта такі шлях, які можа быць не зусім правільны, і ён можа вельмі ў крайнасць недобрую выліцца, кшталту таго, што вось калі не атрымаецца, напрыклад, нешта вось з таго, што ты думаеш, варта атрымаць, ты можаш разбурыцца да непазнавальнасці і не быць здольным выкараскацца з гэтага. Ну, карацей, я бачу, што можа быць, ёсць шляхі, як правільна сапраўды выбудаваць гэту упэўненасць у сабе, з псіхолагам, псіхатэрапеўтам, нешта такое. Але на практыцы я такога не пабачыла. Мне вось ўсё роўна спатрэбілася нейкія такія аб'ектыўныя паказчыкі, каб займець упэўненасць. І тое вось я гэта кажу, і пра ўпэўненасць, што вось я больш-менш упэўненая, але Воля, ты ведаеш, я вось табе толькі нядаўна расказвала, што як толькі там на працы нешта здарылася малейшае, я ўсё роўна пачынаю гэтую румінацыю думак, што я зрабіла не так, што я зрабіла не так, што мне змяніць. І проста гэта амаль неспынны працэс. І мне вось нават думаецца зараз, што нават зараз, пасля вось гэтых галачак усіх, і нягледзячы на тое, што першапачатковая вось гэтая ўпэўненасць была ўсё ж такі пабудавана на бацькоўскай там веры ў мяне, усё роўна гэта малавата, і ўсё роўна, як толькі там нешта здараецца знешняе, я шукаю гэту знешнюю валідацыю, каб нехта пацвердзіў, сказаў, што не, всё нармальна з табой. Гэта проста там сітуацыя такая здарылася, і чалавек не зусім правільна павёў з табой. То бок нават зараз вось у стадыі, калі і я вось усё атрымала тое, што я планавала атрымаць, дзякуй Богу, склалася гэта нармалёва, ўсё роўна гэта недастаткова для ўпэўненасці, вось як у Трампа. Я не ведаю правільнага адказа. Можа, хтосьці з псіхолагаў нам адкажа ў каментарах, можа, запросім на этэр. Як жа будаваць гэтую непакалебімую ўпэўненасць, якая знутры сапраўды? Я яшчэ ведаю, што падумала, што мы вось так трошкі пра ўпэўненасць разважаем у рамках нейкага поспеху, што вось мы там дабіваемся гэтага, да, але давайце па шчырасці, толькі 1% на зямле мільярдэры, там толькі паспяховыя дырэктары таксама колькі там адсоткаў, большасць насельніцтва зямлі звычайныя людзі. І мне часам падаецца, што трэба мець упэўненасць, што жыццё нармалёва, мы як быццам абясцэньваем жыццё звычайных нармальных людзей, што калі ты там не дабіўся поспеха, вось у цябе не мільёны праглядаў на падкасце, ты не стала дырэктаркай, ты там не стала суперзоркай, ўсё, жыццё праваленае. Але жыццё можа быць файнае і цудоўнае, калі ты проста сярэднестатыстычны чалавек. І часам трэба мець упэўненасць, каб гэта зразумець. Я не спяваю, як я не ведаю, там Уітні Х'юстон, я не гуляю ў футбол, як Марадона, я там не тое раблю, і гэта окей, я ўпэўнена, што я I'm enough, мне дастаткова, як у гэтым фільме «Барбі», да, там была пра дастатковасць галоўная тэма, чырвонай лініяй ішла Кена і Барбі, што часам быць проста Кенам it's enough.
Воля, ты вельмі правільна сказала. Вось я там не дагаварыла пра меркаванне псіхолагаў. У Я сказала сваё з практычнае меркаванне, якое такое ж самае, ну, як бы, зацыкленае на знешняй валідацыі, неўпэўненае. А вось тое, што ты кажаш, гэта вось менавіта ідэальны варыянт, да якога, накіроўвацца. Вось гэта чалавек, які цалкам унутрана арыентаваны. То бок вось гэтыя ўсе статусы, усе гэтыя, як гэта завецца, канструкты сацыяльныя, гэта не шчасце. Шчасце гэта калі ты ўнутрана ведаеш, што ты хочаш, ты дасягаеш гэта. І сапраўды, людзі, якія там шчаслівыя, вось паводле там ацэнак навукоўцаў, яны шчаслівыя, калі яны знаходзяць, і робяць тое, што яны самі хочуць. І гэта далёка не быць мільярдэрам, мець яхту. Сярэднестатыстычны там нейкі, настаўнік, які любіць сваю працу, які любіць дзяцей, які з захапленнем распрацаваў праграму і мае добрую сям'ю, дзе яго падтрымліваюць і чакаюць. Ён нашмат шчаслівейшы, і ён як бы ўнутрана арыентаваны, ён меў адвагу не пайсці за статусам і быць нешчаслівым бізнэсоўцам, а ён меў адвагу, вось гэту ўнутраную ўпэўненасць, што ён робіць правільна, паступаючы там на настаўніцкую там працу і працуючы з дзецьмі. Вось гэта менавіта пра тую ўпэўненасць, якая правільная, ідэальная, для якой накіроўвацца. А вось тое, што я сказала, што вось гэтыя пункцікі, галачкі вышэй, гэта менавіта, ну, той неправільны варыянт, упэўненасці, як яе будаваць. Гэта таксама варыянт, як будаваць упэўненасць з пазіцыі, неўпэўненай, вось гэтай вельмі insecure, што мне трэба нейкая валідацыя, інакш я не да канца адчуваю вось гэту ўпэўненасць. Это як бы, ну, неправільна. Таму вось у цябе свой шлях, як выходзіць з неўпэўненасці, у мяне свой, але мне здаецца, што гэта не, ну, ўсё роўна як бы не тое, што вось ідэальнае, як я сказала, з унутранай alignment, як сказаць alignment, калі ты ведаеш, што ты хочаш, і ты ігнаруеш усе гэтыя сацыяльныя канструкты, і ты знаходзіш гэта, і ты Ну, ўпэўнены, што гэта тое, што падзенне, да. так. Вось гэта вось упэўненасць, а не упэўненасць нейкая пацверджаная знешнімі Ну, фактарамі. вось я мару пра вось гэтую, я таксама, мы калісьці размаўлялі з Янай пра страхі, і я кажу, што адзін з маіх страхаў, што, ну, калі я пачала там штосьці рабіць, хай оно не грандыёзна, але ўсё равно я там шмат чаго актыўнічаю, і мне пачалі вось нейкія фідбэкі пазітыўныя менавіта ў рамках таго, што я раблю. І мне такое, мне, ну, хочется пачуваць, што я класна только просто таму, што я воля, таму што я вось існую, а не ў рамках таго, што я там валянтэрка гэтага праекта, раблю вось гэта, вяду вось гэта, а просто таму што быць упэўненай, што я дастаткова просто таму, што я вось нейкая воля, што са мной сябруюць просто таму, што воля класна, а не ў рамках таго, што яна робіць. І я вось шукаю гэты баланс і гэтую ўпэўненасць зараз сабе, што, можа, я застануся ў сярэдастатыстычнай волі, але, ну, тыпу, я буду ўпэўненай у сваёй гэтай, ролі. Я таксама так хачу. Я таксама так хачу дасягнуць вось гэтага ўзроўня пэўненасці. Воля, дык скажы, што такое, для цябе ідэальны упэўнены чалавек? Як ён выглядае? Вось апішы. Можа, ты нават сустракала такіх. Я вось Слухай, насамрэч, прамоўцу. ёсць два тыпа людзей, якія выглядаюць упэўненымі. Ёсць людзі, якія насамрэч вельмі не ўпэўненыя ў сабе, але яны надзяваюць маску вось гэтага ўпэўненага нарцыса і як бы так сябе паводзяць. Вось калі мы зноў вяртаемся да Трампа, вось мне насамрэч пытанечкі, ці настолькі ён насамрэч верыць у сваю ўпэўненасць, ці шмат чаго ён робіць, таму што ён разумее, што ён там прасраў свае бізнесы, ён лузер, і ён вось хоча кампенсаваць гэта ўсё. Таму што часам людзі такія, яны разумеюць, што яны там, ну, не ўпэўненыя ў сабе, але надзяваюць маску. Для мяне насамрэч упэўнены чалавек гэта вось такі,
вельмі збалансаваны, ураўнаважаны, і часам, магчыма, ты можаш і не заўважыць, што ён упэўнены ў сабе, не будзе там вельмі напаказушна гэта рабіць. Ты больш гэта разумееш праз нейкія вось глыбокія гутаркі, што чалавек настолькі ўпэўнены, што яму не трэба паказваць гэтую ўпэўненасць і даказваць. Ён проста ўпэўнены. Я часам чую, вось мне самой кажуць: "Ой, Яна, ты такая ўпэўненая". Я думаю: ну я-то ведаю сябе, чаго мне гэта каштуе. І гэта не пра паказуху, гэта менавіта на тое, што так, я вырашаю, што я зараз не залежу ад гэтага, і я як бы раблю тое, што мне хочацца. Але гэта ўсё роўна не так вось натуральна прыйшло. Вось ведаючы вось гэту ўсю закулісье, як гэты рэзультат дасягаецца, думаю, ну не, я не той чалавек, каму гэта проста на галаву звалілася. І вось такіх людзей, якіх я бачыла бы, што яны вось без праблем не звяртаюць увагу на тое, што пра іх кажуць, і там, ну, вось такія 100% упэўненыя, мне здаецца, што я не сустракала. Асабліва, калі яшчэ вось адкінуць тое, што паказушнае. Такога шмат, паказушнага вельмі шмат. Любы блогер, ён мусіць адзяваць гэтую маску там, каб выглядаць упэўнена, таму што гэта незвычайна, гэта прыцягвае ўвагу, гэта тое, што і ну як бы росціць, мне здаецца, аўдыторыю. То бок ты не можаш не рабіць гэтую упэўненую маску, не выконваць гэтую ролю. Але ў жыцці, калі там пачынаеш вось дазнавацца пра нейкіх людзей, асабіста там знаёміцца, разумееш, што о господі, столькі там усяго неўпэўненага, што я не ведаю, там мой дзядуля, які нічога не дасягаў, а працаваў на заводзе, і то ў мільён раз упэўненей быў, чым вось гэтыя людзі, якія з такой роляй упэўненасці паказваюць там у інстаграме, напрыклад. Магчыма, гэта рыса, ну, нейкая такая тыпу як страх. Страх нібыта дрэнна, але ён то же самае пазітыўная гэта рыса, таму што страх нам ну, не дае там штосьці дурное рабіць, і як бы з ім можна працаваць. Так, напэўна, неўпэўненасць, там безупэўненасць, штосьці на мяжы, што прысутнічае ў кожнага чалавека. Ці можна, напрыклад, быць упэўненым у адной там сферы, але быць неўпэўненым у адной, напрыклад, нейкі прафесіянал, ён там упэўнены, ну, вось я добра разбіраюся там у чымсьці, але ён, напэўна, не ўпэўнены у стасунках з дзяўчынамі ці там з хлапцамі, з дзяўчынамі будзе не ўпэўнены. То бок наадварот, вось там сям'я, там бла-бла-бла, але ён там не ўпэўнены яшчэ ў нейкай сферы. Ну, то бок яшчэ нават па сферах можна па-рознаму быць. А яшчэ ведаеш пра ўпэўненасць, я вось зразумела, усе гэтыя цесна завязаны, напрыклад, гэтыя сіндромы самазванца, выдатніцы, што тому што за неўпэўненасці ты там баішся распачаць новую справу. У мяне вось такое часта было, што страшна брацца за штосьці новае, таму што баішся, што ты фэйл. Ці, напрыклад, таксама яшчэ адзін рылс, я не падаецца, таксама цябе яго скідвала, там нейкі ўкраінскі быў, што там на адсотках шоу, што колькі адсоткаў жанчын баяліся сказаць, што яны там кахаюць некага ў сваіх пачуццях, прызнацца хлопцу. Там штосьці было за 70%, і там мужчыны здзівіліся: "А што, навошта вы маўчыце?" Але гэта ж таксама пра ўпэўненасць, пра баязень адвяржэння. Ну, то бок тут настолькі на ўпэўненасці іншых вось колаў завязаны, нават калі ў стасункі перайсці, гэта вось як адлюстроўваецца. Я вось і думаю, што гэта ўпэўненасць, гэта проста самы асноўны фундамент, самы асноўны фундамент, на чым будуецца ўсё жыццё. Не талент, а вось менавіта ўпэўненасць, таму што ўпэўненасць дае табе вось гэтую мэтанакіраванасць. Як ты можаш быць мэтанакіраваны, калі ты не ўпэўнены, што ў цябе атрымаецца? Ты пакуль не паспрабуеш, ты не будзеш ведаць, ці атрымаецца ці не. Але вось гэтая гіпатэтычная нейкая здагадка нерацыянальная, яна ўсё роўна патрабуецца. І вось гэтая ўпэўненасць, яна як бы і дае ежу для вось гэтага наступнага руха. Таму як бы і на ўсё ўплывае, і на тое, наколькі ты адкрыты, наколькі ты баішся адкрыцца і сказаць першым там, што у сваіх пачуццях прызнацца. Калі не скажаш, ну гэта таксама можа паўплываць ўсё жыццё перабудаваць, проста таму што вось жанчына не сказала, што яна падабаецца, і мужчына счытаў сігналы неправільна, падумаў, што ён нецікавы.
Ну і пайшло і паехала, і ўсё жыццё не заладзілася, таму што ніхто не змог, сказаць упэўнена тое, што ён хоча. Ну, вось ты кажаш, я вось таксама не ўпэўненая, што яшчэ адна рыса, якая мяне проста, уразіла, і я задумалася, хаця я так зрабіць не магу. Ты вось сказала, што там я ў стасунках кажу, ну, вось як ёсць. Ну, скажуць не, так не, ну, пайду далей. І для мяне гэта настолькі соты лэвел упэўненасці, таму што я, з усіх сваіх траўмаў, пра якія я расказвала Яне, ну, я б ніколі ў жыцці не сказала першае нікаму, што мне ён падабаецца, ці я яго там, кахаю, ці штосьці яшчэ. А яна кажа, тыпу: "Ну, сказала, ну, сказаў, не, пайшла далей". Для мяне гэта проста што? Ну, вось мне здаецца, чым хутчэй вось ты напамыляешся, тым хутчэй ты зразумееш, што а, аб'ектыўны рэзультат ён як бы патрабуе напамыляцца. Калі не будзеш баяцца памыліцца, ты не памылішся. Калі ты не памылішся, ты не будзеш прагрэсаваць вось аб'ектыўна. Некалі вось я думала пра вось стасункі, мне здавалася, што ну ладно, можна баяцца, не сказаць нешта хлопцу, ці баяцца вось першай зрабіць крок, адкрыцца там, таму што, ну, коляць, там зробяць балюча. Але калі гэта не зрабіць, тады ўвогуле губляецца нават тэарэтычная магчымасць, што ты знойдзеш кагосьці, хто табе адкрыецца. Ты як бы проста чакаеш, а, што нехта адкрыецца, без твайго ўдзела. Ну, ну, як бы такое рэдка здараецца. Людзі таксама счытваюць сігналы, што вось гэты чалавек адкрыты, а гэты не. І калі ты шукаеш чалавека 100% адкрыты з табой, тады ты таксама мусіш падаваць сігналы, што ты вось такі. А, мне здаецца, вось гэта пра гісторыю, што лепей адразу скокнуць у проруб і атрымаць шок, чым вось сядзець у холадзе. Вось гэтая упэўненасць, ой, неўпэўненасць, яна вось сапраўды як вось і страх, яна ж мае і пазітыўныя рэчы. Гэта вось, яна абараняе нас ад дурных рашэнняў. Людзі, якія на 100% упэўненыя, яны такую халеру робяць, што гэта кепска для выжывання і іх саміх часам, і выжывання соцыума. А мне здаецца, наш мозг так і эвалюцыянаваў, каб усё ж такі мець нейкія абмежаванні, каб проста тупа выжыць. Таму што вось мяне і паўжаюць больш за ўсё людзі, якія ўпэўненыя занадта. Таму што яны сапраўды не маюць вось гэтых тармазоў, і яны проста па змоўчанню загадзя ведаюць, што ўсё будзе цудоўна, і яны ніякіх бар'ераў не ставяць сабе. А гэта недобра для выжывання мозга. Воля, а што вось для цябе, упэўненасць? Вось як ты, нейкія, нейкія прызнакі, вось па якіх ты магла б, адрозніць фэйкавую вось гэтую упэўненасць ад сапраўднай? Ёсць вось нейкія такія, чырвоныя сцягі на гэтую тэму? Ну, напрыклад, чалавек жа чалавек можа быць і сапраўды вельмі разумны, і атрымаць там, кандыдацкую, таму што это яго там захапленне. І А вось як тут людзі адрозніць? Ці багаты там, таму што ён рэальна проста любіць вось аналізаваць рынак акцый і валют, там нейкі, як гэта завецца. Ну, давай так, я не стасавалася ні з мільянерамі, ні з геніямі, таму я буду пра тых звычайных людзей, якімі спаткаліся, у жыцці сустракала я. Калі упэўненасць штучная, то людзі ўвесь час ім трэба знешнія фактары, каб падмацаваць гэтую упэўненасць. Напрыклад, яны прыніжаюць іншых людзей, таму што калі ты прынізіш іншага чалавека, ты як быццам бы завысішся. Ці яны, напрыклад, калі мы там кажам пра соцсеткі, яны часта, я зараз не хачу ніякіх там дзяўчын пакрыўдзіць, я сама там свае фоткі выкладаю, ну вось будзе проста на паказуху вельмі шмат фотак у дзяўчыны і больш нічога, ну гэта значыць, што яна не, ну для мяне это паказчык
што яна не вельмі ўпэўненая ў сабе, і яна кажа: "Ну вось паглядзіце, ну ж такая прыгожая, ну скажыце мне, што я такая прыгожая", калі там вось гэтых усякіх фітаняшаў блогі, і акрамя гэтага нічога няма. А, ну, ці я ж кажу, ці вось людзі там намагаюцца неяк кантраляваць іншых, ці прыніжаць іншых і будаваць сваю ўпэўненасць на гэтым. Упэўненаму чалавеку не трэба самасцвярджацца за кошт іншых. Вось так. Ну так, і вось гэта цікава зацыкленасць на сабе. Я як бы веру, што ты там сфатаграфуешся проста таму што табе нешта выкласці трэба. Але калі гэта выключна вось гэта зацыкленасць на знешнасці, гэта сапраўды вось падае сігнал, што, а, гэта самае важнае для цябе. Гэта вось ты нешта спрабуеш, а, атрымаць з гэтага. Як валідацыю знешнюю. Таму што я не веру, што можна натуральным чынам без гэтых комплексаў настолькі быць зацыкленым, пры ўсёй пры ўсім дыяпазоне магчымасцяў, што паказаць, пра што гаварыць, а думаць проста вось пра гэтую знешнасць і пастаянна толькі пра гэта казаць і выкладаць і там дзякаваць радавацца вось за кампліменты. Мне здаецца, гэта або абмежаванасць нейкая, або сапраўды вось, не абмежаванасць інтэлектуальная, а проста вось нейкі комплекс неўпэўненасці ў сабе. Як заўсёды, дзякую, гэтым мужным самураям ці апошнім магіканам, якія даглядзелі нашу балбатню да канца. Мне вось ведаеце, што сябры цікава, можа, я не іншае пытанне. Ці былі ў вашым жыцці гісторыі, якія выпадкі, якія вам надалі ўпэўненасці ў сабе? Вось штосьці здарылася, і вы такія: "Вось пасля гэтага я буду ўпэўнены". Ці наадварот, як вось у мяне было, там я пра дзяцінства расказвала, сумная гісторыя, якийсь штосьці вам сказаў, і ў вас усё абрубілася. Э, Дзякую вам за шчырасць і буду чакаць адказаў. І я буду вельмі чакаць. Можна навуку вынесці з гэтых усіх прыкладаў, як палепшыць або як не панізіць самаацэнку праз стварэнне такіх вось сітуацый, як там у кагосьці здарылася. Вельмі цікава паслухаць. Сябры, чакаем вашых каментароў, расказвайцеся, дзяліцеся, відэа і сваімі гісторыямі. Дзякуй за прагляд. Да пабачэння. Пакуль, пакуль.